кожная пятница родная сваё. Сёння шукаем наши смалявіцкія прадукты на паліцах супермаркетаў. Заходзім у Еўраопт. Так, паглядзім. Тут у нас сокі і, канешне, нашы добры і рыч. Іх разліваюць на прадпрыемстве Вланпак, прама ў Смалявічах. На паліцах знайшлі смалявіцкую малочку. Наш малаказавод выпускае найсмачнейшыя тварожныя сыры, ідэальна для розных страў. Тут жа і свежы тварог, вытворца смалявічае малако. Паглядзіце, колькі пятрухі ў супермаркеце, каўбаскі, курачка, раздзелка, усё наша. Чыпсы Анега таксама робяць у нас у зялёным вары. На жаль, у Еўраопце не знайшлі прадукцыі нашага хлебзавода, таму ідём шукаць яе ў Белмаркет. Тут ёсць нашы торцікі, а вось венскіх пірагоў так і не сустрэлі. Шкада, не знайшлі сёння смалявіцкай зеляніны, хоць яе таксама вырошчваюць у цяпліцах нашага раёна. Будзем шукаць наступным разам. Вось такі ў нас сёння атрымаўся кошык роднае сваё. Можа, мы штосьці прапусцілі? Пішыце ў каментарыях, якія яшчэ смалявіцкія прадукты варта пашукаць у крамах.